адчуваю сябе дыназаўрам альбо іншапланетнікам, які зваліўся там з Луны на зямлю і цяпер проста вучыцца зноўку хадзіць. Пасля 5 гадоў за кратамі Кацярына Андрэева вяртаецца да звычайнага жыцця. Але зрабіць гэта жанчыне вельмі складана. Па-першае, я развучылася нават тэлефон трымаць і карыстацца звычайным тэлефонам. Па яе словах, у студыі Белсата ўсё вакол выглядае незвычайна. Без платоў, без калючага дроту можна проста ісці куды хочаш. Першыя дні яна нават трымала сяброў за руку, каб проста перайсці вуліцу. Журналістка падкрэсліла, што яе акружылі шчырай цеплынёй, любою і клопатам. Я вельмі ўдзячная усім, хто падтрымлівае мяне цяпер, усім, хто мяне тут сустрэў. Гэта калегі, гэта сябры. Я буду адаптавацца. Псіхіка ў чалавека вельмі такая падвіжная і яна адаптыўная. Я вельмі хутка адаптуюся насамрэч да новых умоваў. Хто мяне памятае, ведае, што я не робкага дзясятку, так? Але пакуль робкага. Я подумал,